Вітаю ўсіх! Гэта Рома і праект Вандра. У гэтым укла вы мяне яшчэ не бачылі, а чым увогуле бачыце, бо ёсць добрая нагода з'явіцца твар. Нагода такая, што ў Беларусі нарэшце з'яўляецца складанка «Дзень жыцця спадчыны». Вось яна. Увогуле, што гэта складанка? Тут сабраны 15 розных ілюстрацый, якія адлюстроўваюць адзін суботні жнівеньскі дзень. Чаму суботні жнівеньскі дзень? Бо гэта цёплае такое надвор'е, усё зялёнае, прыгожае, і людзі, адпаведна, раз'язджаюцца па ўсёй краіне, каб крыху пакантактаваць са спадчынай. 15 розных ілюстрацый, 15 розных мясцін Беларусі, 15 розных аб'ектаў спадчыны. Крыху больш даведацца пра складанку, пра тыя ілюстрацыі, якія былі зроблены, пра тыя падзеі, якія яны адлюстроўваюць, і пра тых людзей, якія ўвогуле мелі дачыненне да складанкі, можна на адпаведнай старонцы. Яна вось з'явіцца дзесьці тут. Ну і, канешне, ёсць адпаведнае пытанне, як увогуле набыць складанку і розныя дэталі па дастаўцы і гэтак далей. Гэта ўсё можна зрабіць на сайце vandra.by. Пераходзьце на сайт, там уся інфармацыя ёсць, дзе можна забраць складанку самастойна, як можна яе і куды даставіць. І ўвогуле ёсць кантактныя дадзеныя, калі ёсць нейкія пытанні, асабліва для тых, хто хоча набыць, мабыць, з дзясятак складанак. Таму заходзьце на сайт, чытайце пра складанку больш, знаходзьце свой уласны суботні той жнівеньскі дзень, ну і, канешне, вандруем!